Сцепаніда ўсё сваё зрабіла. Якіх-небудзь надзей на паратунак у яе не засталося. Яна толькі думала, што з ёй будзе раней, згарэць ці задыхнецца ў дыні, і не ведала, што цяпер лепей. На кароткі момант свядомасць яе млява зацьмелася. Яна забылася, пасля ачнулася і адчула, што на спіне смаліць вата. Гарэла ватоўка. Гэта ўжо быў канец, і яна неўлад са сваім станам падумала, чаму ж яе там, у яміне, не ўбачыў хто з гэтай бомбай, хоць бы хто-небудзь з тутэйшых, які пастушок, малец, жанчынка, каб запомнілі месца, пакінулі знак у памяці, бо інакш прапаў яе клопат задарма, і толку не будзе ад сілы, на якую яна спадзявалася. Між тым дыхаць ужо не было як. Яна задыхалася. Смялелі валасы на галаве. Сцепаніда затуліла твар і думала, а можа і добра, што яе ніхто не бачыў, ні добры, ні злы чалавек, і ніхто нічога не ведае. Добрым людзям яно і не трэба, а гэтыя хай шалеюць, хай думаюць, дзе. І не спяць. Ні ўдзень, ні ўначы баяцца даскону. Гэта думка прынесла маленькае супакаенне і была астатнім пробліскам яе спакутаванай свядомасці перад апошнім забыццём, з якога яна ўжо не ачнулася. Яна ўжо не чула, як да пятай агнём выскаквалі з сяней паліцаі, не бачыла, як за палымелым полымем страха і стопкі. Пажар ніхто не тушыў. Хутар гарэў грунтоўна і доўга усю ноч. Дагараў і ў наступны дзень. І паліцаі не падпускалі нікога блізка, самі трымаючыся воддаль, баяліся выбуху бомбы. А бомба на ўзгорку чакала сваёй пары.